Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Владимир Здаравец. У эфіры навіны час мясцовай сёння ў выпуску. Выплаты матэрыяльнай дапамогі да Дня перамогі ў Беларусі датэрмінова завершаны. Агульная сума составила больш за 10,5 мільёнаў рублёў. Штраф з канфіскацыяй. Больш за 5 тонн брагі знайшлі міліцыянеры ў жыхара Маладзечанскага района. С прыцэлам на медалі сусветнага першынства у Маладзешні адбыўся міжнародны турнір па гарадках, прысвечаны памяці ахвяр катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Выплаты матэрыяльнай дапамогі да Дня перамогі ў Беларусі датэрмінова завершаны. Іх атрымалі 8371 чалавек. А менавіта ветэраны Вялікай Айчыннай вайны, былыя вязні канцлагераў, члены сем'яў ваеннаслужачых, партызан, падпольшчыкаў, паведамілі ў прэс-службе Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. Агульная сума выплат составила больш за 10,5 мільёнаў рублёў. У юбілейны год вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў сумы выплаты значна павялічаны. Так, ветэранам Вялікай Айчыннай вайны выплацілі ад 2 до 4 тысяч рублёў. Урачы-эпідэміёлагі нагадваюць аб небяспецы бруцэлёзу. Гэта інфекцыя паражае жывёл – коз, авечак, кароў, свіней. У людзей бруцэлёз развіваецца пры кантакце з хворымі жывёламі ці з прадуктамі з малака ці мяса інфіцыраваных жывёл. У групе рызыкі тыя, хто працуе ў сферы жывёлагадоўлі. Хвароба можа працякаць вельмі цяжка, а пры адсутнасці лячэння прывесці да інваліднасці. Бруцеллез характеризуется разнообразием клинических проявлений, от легких до крайне тяжелых случаев с поражением опорно-двигательного аппарата, нервной, половой и других систем. При отсутствии лечения заболевание может привести к инвалидности. Напомним меры профилактики. Не допускать покупку, продажу, сдачу на убой животных, а также реализацию животноводческой продукции без уведомления ветеринарной службы. Не приобретать мясо и мясные продукты, такие как фарш, колбаса, полуфабрикаты, а также молоко и молочные продукты незаводского производства на стихийных и несанкционированных рынках. Молоко, молочные продукты и продукты животноводства, приобретенные у частного производителя, употреблять только после тщательной термической обработки. При работе в животноводческой промышленности необходимо использовать средства индивидуальной защиты. Охотники могут пройти обследование на бруцеллез на платной основе. Консультацию по этому поводу можно получить по телефону 54 28 56. Супрацоўнікі Маладзечанскага раус выявілі вялікую партыю брагі. У гаспадарчай пабудове захоўвалася больш за 5000 літраў вадкасці з характэрным пахам. Гаспадар дома, жыхар Маладзечанскага района, ужо неаднойчы прыцягваўся да адказнасці за выраб самагону і паўфабрыкатаў для яго вытворчасці. На гэты раз яму пагражае штраф да 30 базавых велічынь з канфіскацыяй самаробных алкагольных напояў, паўфабрыкатаў і абсталявання. У Маладзешні нарад Дзяржаўтаінспекцыі затрымаў 41-гадовага мужчыну з прыкметамі алкагольнага ап'янення. Па выніках медагляду ў яго арганізме выяўлена 1,78 праміле. Складзены пратакол аб адміністрацыйным правапарушэнні. Мужчыну чакае штраф у памеры да 200 базавых велічынь з пазбаўленнем правоў да 5 гадоў. Святло далёкай зоркі. Традыцыйны вечар памяці адбыўся ў 7-й гімназіі Маладзечна. Былыя вучні і калегі ўзгадвалі пра тых, каго няма ўжо ў гэтым жыцці побач. Тэму працягне наш карэспандэнт. Кожнаму з нас праз гады і нават дзесяцігоддзі часам узгадваюцца падзеі школьнага жыцця. І вядома ж, настаўнікі, прадстаўнікі гэтай прафесіі становяцца майстрамі сваёй справы не ў педінстытуце. Яны вучацца разам з дзецьмі, прычым усё жыццё. Проста выкладаць веды па хіміі, мове ці гісторыі гэтага ва ўсе часы было мала. Настаўнік павінен быць дыпламатам, акцёрам, псіхолагам, а яго жарты не прыніжваць годнасць сваіх выхаванцаў, а яшчэ хвалявацца перад кожным урокам. У 7-й гімназіі на вечары памяці добрым словам узгадвалі тых педагогаў, якія адышлі ў розны час у іншы свет, але не адзін год сеялі разумнае, добрае, вечнае дзецям, падлеткам і выпускнікам. Корсак Георгий Иванович. Мы с ним, конечно, общались очень много, потому что он меня готовил к олимпиадам и учил всему, чему может научить сам. Вообще он запомнился нам как человек с хорошим чувством юмора, справедливый и готовый всегда заступиться за слабого.
Нярэдка многія з выпускнікоў выбіралі прафесію педагога ці накірунак работы, дзякуючы менавіта любімаму настаўніку. У 7-й гімназіі легенды пра Георгія Корсака, настаўніка хіміі, перадаюцца ад старэйшых пакаленняў малодшым. Яго працалюбства, гумар, наватарскія моманты ў выкладанні урокаў выпускнікі памятаюць праз гады. І ў кожнага настаўнікаў абавязкова былі нейкія адметныя рысы у паводзінах, зносінах з дзецьмі і калегамі. Яны ўсе былі асобамі. Вучні не забывалі віншаваць іх з прафесійнымі святамі і Новым годам, жадалі поспехаў у працы, а настаўнікі стваралі дружную сям'ю аднадумцаў. Учитель и любой человек живет тогда, когда жива память о нем. Вот знакомясь даже не во время вечеров памяти, а когда проходит наш вечер встреч с выпускниками, когда приходят наши ветераны педагогического труда, глядя на их энтузиазм, запал в таком уже достаточно преклонном возрасте, настолько они грамотные, настолько они добродушные, добрые. Молодому поколению есть чему учиться. Есть яркий пример того, каким должен быть педагог. У дзень памяці педагогі 7-й гімназіі у храме просяць адслужыць за упакойную службу за тых, каго ўжо няма побач, а старшакласнікі ладзяць канцэртную праграму прысвячэння. Там абавязкова прагучаць і любімыя песні былых педагогаў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Фотавыстава «Таты» адкрылася ў Палацы культуры «Маладзежна». Ініцыятар гэтага праекта Мінпрацы сумесна з дзіцячым фондам ААН. Галоўнымі героямі экспазіцыі сталі таты. Было пададзена амаль 300 заявак, з якіх адабралі 14. У фотагісторыях бацькі з розных рэгіёнаў Беларусі паказалі, як бавяць час з дзецьмі. А таксама падзяліліся бацькоўскім досведам, каб натхніць іншых не прапускаць магчымасць быць часткай жыцця сваіх дзяцей. На фатаграфіях мужчыны рознага ўзросту і прафесій, але іх аб'ядноўвае любоў да своих семьяў и разумение значности роли таты. Уже давно доказано, что именно в тех семьях, где есть папа, и он наряду с мамой выполняет родительские обязанности, дети вырастают более успешными, быстрее адаптируются к жизни, быстрее справляются с теми трудностями, которые возникают в их жизни. Мне, наверное, повезло, потому что в моей жизни до сих пор есть папа, которому скоро исполнится 87 лет, и так уж случилось, что когда не стала мамой, он для нас стал и папой, и мамой. Поэтому очень хочется, чтобы и те юные ребята, которые здесь присутствуют, и те мамы и папы, которые растят сейчас детей, уделяли большое воспитание все-таки тому, чтобы закладывать, особенно в мальчиках, платформу для будущих семейных отношений. Мэта праекта натхніць бацькоў больш актыўна ўдзельнічаць у жыцці сваіх дзяцей. Выстава падарожнічае па гарадах і рэгіёнах Беларусі. У Маладзежне наведаць яе можна да 10 мая ў выставачным фае 2-го паверха Палаца культуры. З прыцэлам на медалі сусветнага першынства. У Маладзежне адбыўся міжнародны турнір па гарадках, прысвечаны памяці ахвяр катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Пра ўсё больш падрабязна ў рэпартажы нашага карэспандэнта. 28-й адкрыты турнір па гарадках сабраў каля 80 удзельнікаў з Беларусі і Расіі. У многіх камандах чэмпіёны Еўропы і свету, пераможцы і прызёры розных міжнародных спаборніцтваў. У Маладзежні спартсмены спаборнічалі ў 3 дысцыплінах: класіка, еўра і фінскія гарадкі. Некаторыя спартсмены выступалі за нолькавым поспехам ва ўсіх намінацыях. 3 дні працягваўся турнір, і праграма кожнага дня была досыць насычанай. На дарожкі стадыёна выходзілі спартсмены з бітамі ў розных узроставых катэгорыях. А моладзі прыклад ёсць, з каго браць. Гарадкі – гэта той від спорту, якім не позна пачынаць займацца ў любым узросце. Я, допустим, уже больше 50 лет в городке играю. Поэтому я практически уже всех ведущих спортсменов знаю, можно сказать, с пеленок. Вот. И, соответственно, отношения. У нас очень дружелюбные отношения между всеми городошниками всех стран. И это очень здорово, в отличие от многих видов спорта, где конкуренция перерастает в неприязнь. То у нас это все проходит очень по-доброму. Выступал, 2 тура отыграл. С белорусов пока 2-й. А со всех, получается, где-то после 1-го тура был на 7-м месяце. Еще 3-й тур покажет свое, расставит все точки над «и».
Гарадошнаму стадыёну ў Маладзечні ўжо каля паўсотні год. Тут праходзяць міжнародныя спаборніцтвы ўсіх узроўняў. Ачкі, набраныя на гэтым турніры, залічваюцца спартсменам у асабістую скарбонку і першага этапа Кубка Еўропы. А на ўрачыстым адкрыцці спартсмены і суддзі шчырымі апладысментамі сустрэлі цікавую вестку наконт будучых спаборніцтваў у Маладзечні ўжо ў гэтым годзе. Этот турнир проходит в последний раз. Мы, конечно, в августе месяце всех вас здесь ждем на чемпионате мира по городошному спорту. Под это на сегодняшний день мы строим современную городошную площадку, тоже здесь, в Молодечно, на нашем спортивном объекте «Олимпик», где и будет проходить чемпионат мира. Это будет уникальный по своему соревнованию. И я вас уверяю, такого формата, который будет в этом году в августе месяце, у вас еще не было. У агульнакамандным заліку жаночая зборная Маладзечна стала пераможцай. Мужчынская размясцілася на 4-м радку турнірнай табліцы. У асабістым першынстве Антон Драздовіч заняў 2-е месца ў фінскіх гарадках і 3-е ў Трохбор'і. Цяпер на Маладзечынскі стадыён балельшчыкі завітаюць у чэрвені і ліпені. Летам адбудуцца тут камандныя асабістыя турніры ў рамках чэмпіянату Беларусі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. У Маладзечынскім раёне афіцыйна стала на одну зону адпачынку больш. У лік месцаў, дзе дазволена купанне, трапіў невялікі вадаём паблізу вёскі Верадова. Тут праведзены работы па добраўпарадкаванні, установлены альтанкі, раздзявалкі, лаўкі. З'явіўся і стэнд асвода з напамінам аб асноўных правілах бяспекі на вадзе. Купальны сезон афіцыйна стартаваў 1 мая, і нягледзячы на даволі халаднаватае надвор'е, ужо былі ахвочыя акунуцца ў ваду. Проведена немалая работа по подготовке мест массового отдыха к купальному сезону. Обращу внимание, особо большая работа проведена была в агрогородке Березинское. Значит, там капитально реконструирована пляжная зона, акватория пляжа и все необходимые элементы, которые должны быть на данном водном объекте. Говоря о водоеме Вередова, значит, работы велись в первую очередь со стороны нашего Молодеченского лесхоза. Там заранее были установлены беседки, раздевалки, туалеты, значит, песочница даже, значит, пляж был приведен в порядок. Дно акватория пляжа было обследовано водолазами, чтобы были удалены посторонние предметы. Естественно, и площадки для сбора твердобытовых отходов, значит, и ряд других моментов. Думаю, что этот водоем тоже будет излюбленным местом отдыха. Жадаючых пакупацца сёлета таксама прымае вадаём на тэрыторыі санаторыя Сасновы Бор, зона адпачынку на рацэ Удранка, вадаём у аграгарадку Беразінская. Дазволена купанне і на тэрыторыі аздараўленчага цэнтра Алеся. А каб адпачынак прынёс толькі станоўчыя ўражанні, работнікі асвода раяць не сумяшчаць купанне з ужываннем спиртных напояў, не пакідаць дзяцей без нагляду і пазбягаць тых вадаёмаў, дзе купанне забаронена. Мы будем прилагать усилия, чтобы эти водоемы содержались в хорошем состоянии. Ну и, конечно, значит, те водоемы, которые запрещены для купания, чтобы граждане информированы были. Сельские исполнительные комитеты на этих водоемах устанавливают знаки «Купание запрещено». Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Одноклассники, Инстаграм, у Телеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.